Силавікі змогуць у любы момант даведацца, куды беларусы адпраўляюць пасылкі. Палата прадстаўнікоў Беларусі ў першым чытанні зацвердзіла законапраект, якім хочуць увесці змены ў паштовую дзейнасць. Згодна з ім сілавікі будуць дзень і ноч мець доступ да любых паштовых адпраўленняў беларусаў праз любы сервіс. Для гэтага Белпошта створыць адпаведную базу. Звесткі ў ёй стануць захоўвацца цягам 5 гадоў. Змены хочуць увесці, каб гарантаваць нацыянальную бяспеку краіны і насельніцтва. Выніковы дакумент закону павінен узгадніць Александр Лукашенко. Беларусі ёсць закон аб абароне персанальных звестак, як і орган, які павінен кантраляваць яго выкананне. Але самыя вялікія праблемы, якія фіксуюць праваабаронцы, злоўжыванне персанальнымі дадзенымі з боку дзяржаўных органаў, застаюцца па-за рамкамі гэтага закону. Сілавыя структуры не раз выкарыстоўвалі доступ да персанальных звестак для палітычнага пераследу і рэпрэсій. Сёлета вясной сілавікі затрымлівалі людзей, якія адпраўлялі пасылкі і грашовыя пераводы абвінавачаным паводле палітычных артыкулаў.